Улады ізноў бяруцца за дармаедаў. Готовьтесь, бомжей, тунеядцев в стране не будет. Так Лукашенко абяцаў год таму. Але 10гадовае змаганне з так званым сацыяльным утрыманствам перарасло ў пастаянную вайну. Зноў і зноў улады шукаюць магчымасці, каб абскупсці так званых дармаедаў. Главное в этой работе справедливость и справедливое отношение к людям. Новае правіла, якое мае зрабіць жыццё дармаеду ў Беларусі больш дарагім, запісанае ў пастанове Савета міністраў. Яно уступае ў сілу з 1 кастрычніка. Документ получился увесистый, 55 страниц. Раней былі ўжо вышэйшыя падаткі для дармаедаў, адміністрацыйныя справы, запалохванні міліцыі, а цяпер ім давядзецца зноў раскашэліцца. Змяняюцца правілы аплаты жыллёва-камунальных паслуг. Ну как без денег? Деньги надо, говорят, чем больше, тем лучше. Калі раней дармаед плаціў павышаную плату толькі за свае квадраты ў кватэры, то зараз плата за ЖКХ будзе прымяняцца да ўсёй кватэры, якая належыць дармаеду. І няважна, адзін ён там жыве ці з сям'ёй. То бок аплата больш не будзе раскладацца прапарцыйна да колькасці жыхароў. І гэтая павышаная аплата будзе прымяняцца не толькі на одну кватэру. И на все жилые помещения, которые находятся в собственности у тунеядца. Беларусы ў сацыяльных сетках абураюцца новавядзеннем, бо сітуацыі розныя, а пра нюансы аўтары новых правілаў бадай не падумалі. Чаму не падумалі аб тых людзях, якія будуць за іх плаціць? Мамы, таты, жонкі з дзецьмі і гэтак далей. У мяне муж прапісаны даўно, нідзе не працуе, даўжнік па аліментах, дачцэ ўжо 22. І я павінна за яго плаціць? Сотні тысяч беларусаў за апошнія некалькі год з'ехалі з краіны за лепшым жыццём або ад рэпрэсій. Калі яны працуюць і жывуць не ў Арменіі, Казахстане, Кіргізстане, Расіі, то бок краінах Еўразійскага эканамічнага саюза, то яны таксама будуць абавязаныя заплаціць па поўнай. У гэтым пераканаўся адзін з беларусаў, які працуе ў развязе. Сёння быў у цэнтры занятасці па пытанні таго, што знаходжуся ў спісах дармаедаў. Плачу падатак на правдаход і разам з тым працую афіцыйна ў Літве. Сказалі, усё роўна, што плачу падатак на прафесійны даход. Калі адсутнічаю больш за 30 дзён у Беларусі, значыць дармаед, і нічога з гэтым не зробіш. У 2019 годзе улады удакладнілі, што цяпер незанятыя ў эканоміцы будуць цалкам аплачваць гарачую ваду. У 21-м для дармаеда ўвялі поўную плату за газ і за ацяпленне. А ўсё дзеля вось гэтага. Надо раздеваться и работать. У Беларусі надалей расце дэфіцыт кадраў. Калі проста казаць, няма каму працаваць. У эканоміцы амаль 250 000 вакансіяў. Найбольш працаўнікоў патрабуецца ў Менску, амаль 60 000, у Менскай вобласці 35, у Берасцейскай амаль 27 000, у Віцебскай амаль 23 000 вакансіяў. І каб запоўніць кадравы дэфіцыт, улады прымушаюць ісці працаваць тых, хто афіцыйна не задзейнічаны ў эканоміцы. Не хотят работать. Сегодня у нас, извините, мы из Пакистана привозим рабочую силу. Из Узбекистана на вас. Они не хотят там на 3-4 тысячи рублей идти на зарплату. На 2 даже не хотят. Стоп. Давайте вернем правладнага палітолага Владзіма Баравіка з космасу ў Рэспубліку Беларусь. Гэта хто не хоча ісці працаваць за 4000? Вадзіму Александровичу адказалі самі беларусы ў каментарах. Дайце нармальны заробак, людзі выжываюць. Заробак 900 рублёў, а кошты ў краме паглядзіце. Ты паглядзі, які заробак у калгасе, 400 рублёў. За што працаваць? Ідзі сам працуй за такія грошы, работнік. Вашы 4000 толькі на словах, а ў калгасе за 2000 за 12 гадзін, за 30 дзён невылазна з трактара. А вось рэальнасць. А потым кажуць, трава не скошана, а ўзімку 600 рублёў і жывіце як жадаеце. Дзе зарплата 4000? Куды ісці? Дайце адрасы, пішуць Вадзіму Баравіку. К чему вы ведете? Палітолог Вадзім Баравік хаця час ад часу павінен спускацца на зямлю і заходзіць на сайт службы занятасці. Вось рэальныя прапановы заробкаў. 4000 рублёў прапануюць начальніку аддзелу банку. Спадар Баравік, вы пакістанцаў прывозіце на такія пасады? А рэшта прапаноў ад 500 рублёў да 2000 у сярэднім. Трактарыст, праца 750 рублёў. Гэта менш за $250. Вот, ребята, или устраивайтесь на работу, или мы вам найдем работу. Понимаете, какую? У Пакістане тыдзень таму абвясцілі пра 261 вакансію на працу ў Беларусі. Зваршчыкам, мулярам, бетоншчыкам, а таксама арматуршчыкам і цеслярам прапануюць аднолькавы заробак – 1800 беларускіх рублёў.
Праблема ў тым, што ў Беларусі няма чаго прапанаваць працоўным мігрантам. Нават беларускія сярэднія заробкі, якія істотна выраслі ў далярах, апошнім часам і паводле апошніх звестак складаюць $870, все роўна гэта мала. У Расіі, Казахстане, Арменіі, Малдове заробкі вышэйшыя. Пакістанцу прасцей паехаць працаваць у Брытанію, бо ён ведае ангельскую мову і атрымліваць там нашмат больш грошай. Таму ёсць вялікія сумневы, што сотні тысяч беларусаў, якія з'ехалі, і тых, хто не заняты в эканоміцы ў самой Беларусі, заменяць прыезджыя. Перспектыва вяртання тых, хто з'ехаў, таксама такая сабе. Пожалуйста, есть швед, Андрей Иванович, генпрокурор, есть комиссия, идите туда. Гісторыя барацьбы беларускай улады з дармаедамі пачалася 10 гадоў таму. Беларусы, якія не былі занятыя в эканоміцы, мусілі плаціць падатак за год 360 рублёў. Гэта 180 еўра па тагачасным курсе. З 470 тысяч тых, хто мусіў сплаціць такі падатак, зрабілі гэта толькі крыху больш за 11%. Па ўсёй Беларусі пракаціліся хвалі масавых пратэстаў, якія ахапілі як буйныя гарады, так і рэгіёны. Дэкрэт ударыў найперш па людзях у рэгіёнах, якія апынуліся ў бядзе. Атрымалася, што ўлады не толькі не дапамагаюць беспрацоўным, а яшчэ прымушаюць іх плаціць штраф. Але тады ў сакавіку Лукашенка прыпыніў дзеянне гэтага дэкрэту. Пазней дакумент мадыфікавалі і пазбавілі дармаедаў рознага кшталту субсідый. Что плохого? Я хочу, чтобы все люди работали. Я хочу за несколько, 2-3 года всех устроить на работу. Гэта было ў сакавіку 2017 году. Барацьба з дармаедамі працягваецца. Але калі 8 год таму дзясяткі тысяч беларусаў выходзілі пратэставаць супраць дармаедскага указу і дамагліся свайго, то ў сённяшняй Беларусі гэта выглядае як самагубства. А гэта азначае, што ўлады могуць рабіць з беларусамі ўсё, што захочуць. І робяць.